Зима сёлета не спяшаецца уступіць у свае правы. Анамальна цёплае надвор'е, якое зараз пануе на ўсёй тэрыторыі краіны, больш нагадвае восеньскую хандру. Тэмпературны рэжым пачатку студзеня перавышае кліматычную норму на 7 градусаў. І калі ў Віцебску цёплае паветра сёлета не стала надзвычай анамальным, то ў шэрагу рэгіёнаў і гарадоў вобласці пабітыя тэмпературныя рэкорды. У прыватнасці ў бярэзінскім запаведніку, Полацку, Лепелі, Докшыцах, Езярышчы устаноўлены максімумы тэмператур. Першы месяц зімы сёлета аказаўся вышэй кліматычнай нормы на 4 градусы і стаў адным з самых цёплых за апошнія 30 гадоў. Усплёск цяпла быў настолькі актыўным, што 29 снежня ў Віцебску абнавіліся рэкорды сярэднесутачнай тэмпературы і максімальнай тэмпературы паветра за ўсе гады метэаназіранняў. Яна склала плюс 5 градусаў. Причиной аномально теплой погоды является высокая циклоническая активность над Северной Атлантикой, благодаря чему на Европу выходят глубокие циклоны, выносящие в своих теплых секторах на территории области теплый воздух Средиземноморья. 7 января температурный фон начнет постепенно понижаться, и уже на следующей неделе с распространением с акватории Северного моря антициклона погода порадует нас морозными ясными днями. В начале недели существенных осадков не ожидается. В ночные часы будет от минус 2 до минус 7, днем минус 3, минус 5. Анамальна цёплы характар надвор'я справакаваў пад'ём вады ў рэках. У прыватнасці, ўзровень вады ў заходняй Двіне зараз перавышае сярэднія шматгадовыя значэнні. Тым не менш, як адзначаюць спецыялісты, ён не з'яўляецца крытычным.